Калі ў мяне кепскі настрой, я пяку блінчыкі. Не толькі таму, што працэс іх замешвання супакойвае, але яшчэ і таму, што я ўжо пачынаю ў галаве размяркоўваць, каго імі пачастую. Вось гэтых сяброў я паклічу на гараченькія з пылу з жару, потым зраблю з начынкай і аднясу той сям'і, астатняе я замарожу і пазней пачастую вось гэтых. Настрой адразу паляпшаецца, таму што рабіць нешта для іншых заўсёды прыемней, чым для сябе. А ў вас так жа? Сёння паразмаўляем, як без асаблівых высілкаў, без напругі і без ушчымлення сябе служыць іншым. Запрашаю на блінчыкі і на гарбату на тэрыторыі жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, рада нашай чарговай сустрэчы ў праграме «Жанчыны надзеі». Гэта тэрыторыя, дзе мы дзелімся сваімі праблемамі і радасцямі, задаем пытанні Богу, атрымліваем яго адказы і падтрымку. А ён часта дзейнічае на зямлі менавіта праз людзей, і мы таксама можам быць яго інструментам. Можам дзяліцца з іншымі сваімі дарамі, тым, што ў нас добра атрымліваецца. Не абавязкова высяляцца і рабіць нешта надзвычайнае, дастаткова рабіць тое, што ты любіш рабіць. Я распавяду сёння некалькі гісторый, як розныя жанчыны дапамагаюць іншым і самі атрымліваюць ад гэтага задавальнення. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Як дапамагаць іншым, калі ў мяне самой праблемы? Чым дзяліцца, калі на сябе не хапае? Дзе знайсці час на дабрачыннасць, калі яго не хапае на справы? Мы пагаворым пра дапамогу, якая не спустошвае, а натхняе, не збядняе, а ўзбагачае. Вы ўбачыце, што рабіць для іншых – гэта не нешта складанае. Не трэба чакаць, калі ў тваім жыцці ўсё наладзіцца, і тады ўжо зможаш падзяліцца сваім рэсурсам. Можна дзяліцца вельмі простым. Тым, што не патрабуе ні шмат грошай, ні шмат часу, ні шмат сіл. Калі мае бацькі садзілі на лецішчы кабачкі да гарбузы, то мы не ведалі, куды дзяваць ураджай. Адной сям'і столькі не з'есці, а прыстроіць кабачкі ўвосень – гэта квест, бо ў нашым асяродку амаль усе вырошчваюць свае кабачкі. Але цяпер, калі мы не садзім гародніну, то прапанаваны кімсьці кабачок ці гарбуз у сезон – сапраўдны ласунак. Тое, што для нас можа падавацца непатрэбным, для іншых стане скарбам. Паверце, вам заўсёды ёсць чым дзяліцца. У нас усіх розная праца. Напішыце ў каментары, ці ёсць тут лекар, а настаўніца, кухар, музыка, экскурсавод. У нас можа быць аплочваемая праца, а можа і не, але кожная ў любым разе шмат працуе. Мы бесперабойна забяспечваем патрэбы сваёй сям'і і падтрымліваем яе працоўны рытм. Я чула не адну гісторыю, як хатняя гаспадыня, што гадамі займалася такой неаплочваемай працай, раптам была вымушаная па нейкіх прычынах знайсці сабе працу дзеля прыбытку і станавілася там надзвычай каштоўным спецыялістам. Хоць яе працоўная кніжка была пустой, жыццёвы досвед і выкшталцаваныя навыкі дазволілі збудаваць шыкоўную кар'еру ўжо ў немаладым узросце. Шматдзетныя мамы – гэта найлепшыя менеджеры ў свеце. Сур'ёзна, калі вы набіраеце персанал і вам трапіцца такое рэзюмэ, забірайце з рукамі і нагамі. Я адказваю за свае словы. Да 3-го дзіцёнка я не ведала, што такое сапраўдны менеджмент. Жыццё дае унікальныя урокі. А гэта толькі адзін арганізацыйны навык. Акрамя таго, Бог кожнай даў свой унікальны талент. Тое, у чым мы харашы, тое, што мы любім рабіць. І гэта справа звычайна напаўняе нас, асабліва, калі мы дзелімся з кім-небудзь яе пладамі. У мяне ёсць суседка, старэнькая адзінокая бабуля, якая нічога не чуе. Яна ўжо некалькі гадоў не выходзіць у двор. Ёсць людзі, якія аформілі над ёй апякунства за кватэру, яны набываюць прадукты, прыносяць гатовую ежу, але ёй адзінока.
Бабуля часта звоніць у мае дзверы і просіць набыць нешта ў краме. Потым сама забываецца пра свае замовы. Яны не надта ёй і патрэбныя, проста шукае нагоду паразмаўляць. Яна не чуе мяне, таму мая галоўная роля слухаць. Часам я бяру ў краме пачастункі для бабулі і заношу, каб лішні раз парадаваць. А яна складае гэтыя смаколікі і потым аддае маім дзецям. Нядаўна яна пазваніла ў дзверы, стаіць на парозе і абвяшчае, што сёння ў іх з мужам гадавіна шлюбу. Такая радасная, шчаслівая, частуе нас шакаладкай у гонар даты. Справа ў тым, што яе мужа не стала больш за 10 гадоў таму, а яна ўсё яшчэ адзначае. Я ведаю, калі нарадзіліся яе стрыечныя браты, пляменнікі, дальнія сваякі. У такія дні мая 83-гадовая суседка звоніць у нашу кватэру з пачастункамі. Я віншую яе і таксама чым-небудзь частую. Для мяне гэта зусім не складана, а для яе гэта адзіны спосаб зносінаў. Мая знаёмая Аліна пераехала ў іншую краіну з-за працы мужа. Там яна зацяжарыла. Аднойчы, седзячы ў чарзе да доктара, яна заўважыла моцна разгубленую жанчыну. Медсястра задала ёй пытанне па-англійску, а тая не змагла адказаць. Спрабавала нешта патлумачыць на сумесі англійскай і іспанскай. І медсястра, і пацыентка былі разгубленымі і не ведалі, што рабіць. Мая знаёмая Аліна ведае некалькі моў і пачала размаўляць з жанчынай у чарзе па-іспанску. Так яны і пазнаёміліся. Неўзабаве высветлілі, што ў іх шмат агульнага. Абедзве чакалі першае дзіця. Абедзве пераехалі з-за працы мужа і не мелі сяброў і сваякоў у новай краіне. Аліна прапанавала сваёй новай знаёмай суправаджаць яе на кожным прыёме ў лекара, каб дапамагчы з камунікацыяй. Так яны пасябравалі, і Аліна нават прысутнічала на родах сяброўкі. Усё пачалося з мовы, але на выніку яны далі адна адной моцную падтрымку. У першых родах столькі невядомага і ад гэтага страшнага. Уявіце сабе, калі б Алініна сяброўка была адна і не разумела, што ад яе хочуць лекары. Ад гэтых зносінаў абедзве атрымалі вельмі пазітыўны досвед. Ці прыйшоў вам у галаву спосаб, якім бы вы маглі служыць іншым без напругі? Калі так, то падзяліцеся ім у каментарах. Калі не, паслухайце яшчэ некалькі прыкладаў. Магчыма, нешта адгукнецца і вам. Мы з мамамі сваёй царквы часам дзелімся дзецьмі. Адпраўляем у госці то сваіх да іншых, то іншых прымаем у сябе. Так па чарзе разгружаем адна адну. Але разгрузка, канешне, умоўная, бо ты бярэш да сябе чужых дзяцей ужо стомленай і не заўсёды можаш якасна правесці з імі час. Жыццё шматдзетнай маці ніколі не бывае спакойным і ніколі не бывае дастаткова часу, каб адпачыць. Ёсць іншая катэгорыя людзей. Мая мама жыве адна. У яе, наадварот, вельмі шмат часу, які няма на што траціць. Але яна далёка і не можа дапамагаць мне з дзецьмі. Я думала, як дзіўна ўладкавана жыццё. Камусьці 24 гадзіны ў суткі мала, а ў кагосьці марудна цягнуцца дні. Дык вось мая знаёмая, немаладая жанчына, якую завуць Валянціна, знайшла разумнае рашэнне і аднавіла справядлівасць у такім размеркаванні часу. Усё пачалося з таго, як аднойчы яна зайшла да сваёй суседкі не ў самы падыходзячы момант. Тая спрабавала прыгатаваць вячэру, пакуль яе дачка сядзела за сталом і плакала над хатнім заданнем. Старэйшы сын быў хворы, хацеў яе ўвагі. Малодшы сын гучна гуляў на падлозе, стукаючы і разбіваючы свае цацкі. Гэта быў адзін з мноства вар'яцкіх дзён яе суседкі. Валянціна заўважыла напружанасць і спытала, ці можа яна да абеду ўзяць да сябе яе дачку і шумнага сына. Суседка з радасцю пагадзілася. Яны спакойна зрабілі хатнія заданні з дзяўчынкай. Маленькі хлопчык у гэты час радасна маляваў за сталом. Потым яны перакусілі і пачыталі казку. Дзеці Валянціны выраслі і жывуць ужо сваім жыццём. У яе шмат вольнага часу і даволі размераны графік. Для яе гэта быў незвычайны і вясёлы дзень з дзецьмі. А для суседкі гэта быў сапраўдны падарунак. Яна прыгатавала абед у цішыні і спакоі і была такая ўдзячная. З таго часу Валянціна пачала дапамагаць знаёмым мамам. Браць да сябе іх дзетак ці прыходзіць пабыць з дзецьмі, каб адпусціць бацькоў адпачыць. І гэта прыемна ёй самой. Яна ўзгадвае, як яе дзеці былі маленькімі і адчувае, што цяпер ёй гэтага не хапае. Быць жанчынай – дар Божы.
Я ўжо распавядала вам сёння, што кабачкі бываюць лішнімі, а бываюць вельмі смачнымі. Раскажу яшчэ адну гісторыю садаводства. Вольга не проста вырошчвае нешта для цікаўнасці, яна гарыць садоўніцтвам. Гэта сапраўдны яе дар. Яна адчувае нешта незвычайнае, калі запускае рукі ў зямлю. Не перастае захапляцца тым, як з нічога вырастае спачатку травінка, а з яе неверагодным чынам з'яўляецца штосьці, што можа карміць. Яна ставіцца да іх, як да жывых істот. Здзіўляецца, як мы з імі аднолькава уладкаваныя. Усім патрэбна вада, паветра, святло і ежа. Агарод навучыў яе, што абрэзка неабходная для росту. Як на градках, так і ў жыцці. І што заўсёды варта быць настойлівай і ніколі не здавацца. Вольга кажа, што вырошчвае падарункі для сваіх сяброў. Каму садавіна, гародніна, сушаныя травы, спецыі, каму расліны ў гаршчку, каму букет кветак, а каму клубні і рассаду. Людзі заўсёды цэняць яе падарункі, і ёй ад гэтага вельмі прыемна. Часам вырашчаныя Вольгай прадукты становяцца падарункам, пададзеным на талерцы. Яна сама прыдумляе незвычайныя стравы і частуе імі сяброў. А яшчэ Вольга робіць карціны і паштоўкі са сваіх кветак. Сушыць іх, прасуе, дадае ў мыла. Яна дзеліцца гэтым з радасцю, і радасць становіцца падвойнай. Я ведаю дзяўчынку, якая вырашыла дапамагаць сваім знаёмым гатовай ежай. Раз на тыдзень яна гатуе вячэру ці дэсерт і адвозіць камусьці, каму гэта сапраўды патрэбна. Гэта могуць быць шматдзетныя сем'і, мамы з немаўляткамі, у якіх ні на што не хапае часу і рук. Людзі, якія перажываюць няпросты перыяд, калі хтосьці хварэе або калі ў сям'і смерць, калі сябры вяртаюцца з паездкі, калі шмат працуюць ці выгарэлі. Яна дзялілася, што робіць гэта проста так, але часта атрымлівае ў адказ мілы падарунак ці запрашэнне ў госці. Яна пачуваецца вельмі шчаслівай ад гэтага служэння. Падчас святаў яна частуе смачнымі стравамі усіх, хто ёсць вакол, і прадаўцоў у суседняй краме, вахцёра ў пад'ездзе, дворніка ў сваім раёне. Я распавяла пра гэта служэнне сваёй дачцэ, і на наступны дзень, вяртаючыся з музычнай школы, 8гадовая Аліса звярнула ўвагу на жанчыну, якая другі дзень стаяла на холадзе, на вуліцы толькі сышлі марозы і быў невялікі плюс, і прадавала кветкі. Мая дзяўчынка схадзіла ў краму, патраціла свае кішэнныя грошы і пачаставала цёцю. Прыйшла дадому з тюльпанам, які зарабіла сваім добрым учынкам, і была вельмі радаснай. Бо быць дабраславеннем для іншых – гэта і ёсць сапраўднае шчасце. А зараз мы паслухаем музычную кампазіцыю і пасля пачытаем гісторыі з Бібліі пра служэнне жанчын, чым яны дапамагалі іншым і што пра гэта кажа Божае Слова. Дякую Тебе, Боже мой, што надо мной узыходзіць сонца штодзённа, а супакой сэрца маё лагодзіць. Дякую Табе за людзей, разам з якімі зрастаю. Веру, мой Боже, у Табе сила моя. Дякую Тебе, Боже мой, што Ты мне грэх прабачаеш, Отче мой, Твою радостью будет.
У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, мы пагаварылі пра тое, як мы, жанчыны, можам дарыць падарункі тым, хто нас акаляе. Свой час, дапамогу, ежу, свае вырабы. У Бібліі таксама распавядаецца пра групу жанчын, якія мелі розныя дары і дзяліліся імі. Жанчыны хадзілі з Ісусам і 12 апосталамі па розных гарадах і мястэчках, слухалі слова навучання, назіралі ацаленне і ўваскрашэнне. У Евангелі ад Лукі, 8 раздзел, чытаем пра Марыю Магдалену, якая пайшла за Ісусам пасля таго, як ён аздаравіў яе ад злых духаў і нядужасцяў. З яе выйшла 7 дэманаў. Таксама сярод жанчын называецца Йоанна, жонка Хузы, наглядчыка Ірадавага, і Сусанна, і многія іншыя, якія служылі яму з маёмасці сваёй. То бок яны служылі сваімі грашыма і навыкамі, каб карміць і дапамагаць Ісусу і яго паслядоўнікам. Паспрабуем уявіць жанчын, якія пакутвалі на злых духаў. З біблійных гісторый мы можам даведацца, што гэта праяўлялася прыступамі, з пенай з рота. Яны падалі, ранілі сябе, некаторыя кідаліся ў агонь, людзі баяліся іх. Злыя духі маглі прымусіць іх казаць і рабіць дрэнныя рэчы. Гэта адбывалася гадамі. І вось прыйшоў Ісус, ацаліў і вызваліў іх. І жыццё вельмі моцна перамянілася фізічна і духоўна. Таму гэтыя жанчыны хацелі зрабіць нешта, каб падзякаваць Ісусу. Яны з радасцю дзяліліся тым, што мелі і умелі, выпраўляючыся ў падарожжы з Ісусам. Падарожжы для тых часоў былі далёкія ад сённяшніх вандровак, якія мы любім. Яны былі пешыя, людзі жылі ў няпростых умовах, было горача, часам ім не было дзе ночыць, не было дзе мыцца, хіба толькі ў ручайку ці калодзежы. Іх ногі балелі ад доўгай хады па пясчаных ці брукаваных дарогах. Не было ні асфальту, ні пліткі. У дарозе не было грамадскіх туалетаў. Ежу гатавалі не ля пліты, на вогнішчы, якое яшчэ трэба было нечым распаліць. Крамаў таксама не было, трэба было шукаць, дзе набыць на ўсіх прадукты, дзе гэта захоўваць. І яны ўвесь час былі ў нявызначанасці. Кожны дзень не ведалі, дзе апынуцца сёння, як іх прымуць, якое будзе надвор'е, умовы, дзе яны будуць спаць у гэтую ноч. Ім, верагодна, трэба было латаць і мыць вопратку ў дарозе. Гэта як паход, але вельмі доўгі і дзікі паход, без аніякіх вынаходак цывілізацыі. І цяпер мы можам зразумець, якой важнай і нават неабходнай была дапамога жанчын для Ісуса і 12 вучняў. Памочніцы значна спрашчалі ім жыццё. Думаю, Ісус быў ім вельмі ўдзячны. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Мяркуючы па тым, што мы пачыталі ў апостала Лукі, гэтыя жанчыны набывалі ежу на ўсіх за свае грошы. Значыць, некаторыя з іх не былі беднымі жанчынамі і тым больш не былі прызвычаеныя да цяжкага жыцця. Але добраахвотна ўпісаліся ў служэнне ў такіх умовах. Чаму? Што іх магло прымусіць? Толькі ўдзячнасць і любоў да Бога. Гэта добры урок для нас. Мы можам служыць Богу, служачы іншым. І праз гэта мы можам выказваць яму сваю ўдзячнасць. Бонусам за сваё служэнне Марыя Магдалена, Йоанна, Сусана і іншыя жанчыны мелі вялікі прывілей – быць побач з Ісусам, слухаць яго і вучыцца ў яго. Бо ў тыя часы жанчынам не дазвалялі навучацца ў рэлігійных настаўнікаў. Ісус жа не забараняў нікому. Ён запрашаў жанчын і дзяцей вучыцца ў яго, гэтак жа, як і мужчын. Пазней гэтыя жанчыны сталі важнымі членамі першай хрысціянскай супольнасці. Яны дзяліліся тым, што даведаліся з іншымі, і іх слухалі. Іх сведчанне было важным, бо яны чулі вучэнне Ісуса з першых вуснаў. Быць жанчынай – дар Божы. А зараз я прапаную падрабязней пазнаёміцца з жанчынамі-паслядоўніцамі Ісуса. Йоанна. Што мы ведаем пра яе?
Біблія кажа, што яна была жонкай Хузы, які быў кіраўніком двара цара Ірада. Гэты валадар і яго сям'я былі вядомыя сваёй жорсткасцю. Такім чынам, Хуза быў вельмі важным чалавекам у краіне і меў вялікую адказнасць. Яго жонка Йоанна магла хварэць ужо нейкі працяглы час. Магчыма, яна пачула пра Ісуса і шукала яго, і ён ацаліў яе. Напэўна, яна была вельмі шчаслівая і вельмі смелая. Настолькі, што вырашыла ісці за Ісусам. Было шмат людзей, якія атрымлівалі сваё доўгачаканае ацаленне і нават не вярталіся падзякаваць яму. А Йоанна, стаўшы здаровай, не захацела сама насалоджвацца сваім новым жыццём. Яна захацела прысвяціць яго таму, хто падарыў ёй новае жыццё. Напэўна, Ірад не быў надта рады, калі даведаўся, што жонка яго важнага слугі ідзе за Ісусам і дапамагае яму. Ён мог што заўгодна зрабіць у сваім гневе. У гэтым сэнсе Йоанна сур'ёзна рызыкавала і, думаю, яна разумела, на што ідзе. Але яна ўсё адно хацела гэтага. Пакінула сваё бяспечнае, камфортнае жыццё ў палацы і пайшла па камяністай дарозе з Ісусам і яго паслядоўнікамі. Яшчэ адна жанчына-памочніца Марыя Магдалена. Мы павінны зразумець, што яны не проста былі прачкамі, кухаркамі, слугамі, рабынямі. Па-першае, ім ніхто не плаціў за гэта. А па-другое, яны трацілі на гэта свае сродкі. Разумееце, якая матывацыя павінна быць у людзей? Пад прымусам такое не зробіш. Яны не былі незаўважнай прыслугай, яны былі важнымі для Ісуса. Ён цаніў іх. І вось вам доказ. Марыя Магдалена будзе першай, хто ўбачыць Ісуса, калі ён уваскрэсне пасля смерці. У Бога не бывае выпадковасцяў, гэта прадуманы план. Ён задумаў, што гэта будзе яна. Ісус даручыў ёй перадаць сваім вучням, што ён жывы. І гэта быў гонар. Ён даў яго жанчыне, якая даказала сваю вернасць яму. Мы таксама можам служыць Богу па той жа прычыне, што і гэтыя жанчыны, таму што удзячныя яму. Мы ўсе можам дзяліцца сваімі дарамі, рабіць нешта для іншых. Не для таго, каб атрымаць штосьці ў адказ, не для таго, каб нас пахвалілі, а таму, што мы любім Бога і робім гэта, нават калі іншыя не заўсёды цэняць тое, што мы робім. Дарагая дзяўчынка, магчыма, часам ты адчуваеш сябе пакрыўджанай, нелюбімай і неацэненай. Ісус любіць кожнага чалавека. Жанчыны змаглі служыць яму, і мы можам. Жанчыны змаглі вучыцца ў яго, і мы можам. Ён сапраўды шануе тое, што ты робіш для яго і для іншых. Звярніся да Ісуса, калі табе самотна і балюча, і раскажы яму пра гэта. Давайце я пачну малітву, а потым вы можаце працягваць самастойна. Дарагі Господ, дзякуй, што надзяліў мяне талентамі служыць іншым. Дзякуй, што даеш жаданне дзяліцца дарамі, часам, грашыма, дапамагаць людзям. Дзякуй, што я маю такую магчымасць. І дзякуй за радасць, якую я атрымліваю служачы ім. Прашу цябе за ўсіх жанчын надзеі. Дапамажы, калі ласка Божа, нам не залежаць ад чалавечай рэакцыі, не чакаць пахвалы за добрыя ўчынкі і не крыўдзіцца на няўдзячнасць. Дай нам разумець, што мы робім гэта для тваёй славы, каб з'яўляць людзям твой святы вобраз. Ты ёсць нашым прыкладам у служэнні іншым і любові, якая не залежыць ад абставінаў. Слава табе, наш Господ і збаўца Ісус Христос. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы пачулі некалькі ідэй, як можна служыць сваімі дарамі іншым і адначасова служыць Богу. Буду ўдзячная за вашыя прыклады. Пішыце іх у каментарах. Давайце пераймаць і натхняць адна адну. Паслухаем верш пра тое, што добрыя ўчынкі дапамагаюць не толькі таму, да каго яны звернутыя, але і таму, хто іх робіць. Дабро. Сергей Давідовіч. Які асноўны ў душы багаж? Любоў, духоўнасць, чуласць і надзея. Усё ж галоўны спадарожнік наш дабро.
яно нязменна сэрца грэе. Дабро няўхільна па жыцці вядзе, адолець памагае перашкоды, дабро плячо падставіць у бядзе. Дабро ад зла ратуе нас заўсёды. Дабро спрадвеку для жыцця было. Месія, вера ў цуд, адзінаверца. Ёсць людзі, ад якіх ідзе святло і цеплыня, ад сэрца і да сэрца. Скарбонка. Няхай гэта Божая цеплыня напаўняе вашыя сэрцы, і рабіць дабро будзе лёгка. Дарагія дзяўчаткі, дзякуй за вашу кампанію. Дасылайце свае гісторыі на электронную пошту womenofhopebill@gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224020, горад Брэст 20. І абавязкова завітвайце ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі». Я, Тацяна Немчанінава, развітваюся з вамі. Няхай добрая справа неадкладна зробіць ваш дзень ярчэйшым.